Супакою дабра сябры 5 красавіка і сёння ў нас з аднаго боку дзень маральнасці, з другого боку дзень супа. Нават невядома, што выбраць, але, конечно, выберам маральнасць. І тэма складаная, тэма такая нават можна зайсці трошкі ў маралізатарства. Але я сёння хачу вам прадставіць цытату з Ефрема Сірына, сайца касцёла, который піша: калі хтосьці хоча быць люстэркам для іншых, той мусіць разглядзець сябе самога. Вельмі класны падыход. Калі хочаш камусьці паказваць, як трэба, перш за ўсё ты разбярыся з сабой, пазнай сябе, паглядзі і ўглядзіся ў сябе, і гэта табе дасць магчымасць таксама. Нават пасля ты не будзеш хацець быць люстэркам, але дасць магчымасць, калі ўжо трэба быць для іншых таксама люстрам нейкіх добрых якасцяў і цнотаў. А добры суп – гэта карысна, кажуць лекары, таму ешце добры суп, будьце люстэркам для сябе, будьце люстэркам для іншых. Няхай благаславіць вас Бог Всемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы.